Самое важное и цікавае ў рэпартажах наших корреспондентов. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. У эфіры тэлеканалаў і ў інтэрнэце пасланне прэзідэнта беларускаму народу і парламенту. Цэнтральная падзея першага дня ўсебеларускага народнага сходу. Дух сапраўднага супрэматызму, манаграфію «Чорны квадрат 110» прэзентавалі ў Віцебску. На радыё Віцебск стартуе мандарынаманія. Падчас традыцыйнай пераднавагодняй акцыі сярод слухачоў разыграюць рэкордную колькасць падарункаў. Другое пасяджэнне ўсебеларускага народнага сходу сабрала ў сталічным палацы рэспублікі 1200 дэлегатаў з усіх рэгіёнаў краіны і сотні запрошаных удзельнікаў. З пасланнем да беларускага народа і нацыянальнага сходу звярнуўся прэзідэнт Беларусі. Аляксандр Лукашенко агучыў важнейшыя лічбы пяцігодкі, поспехі і дасягненні краіны. Падкрэсліў, нацыянальная эканоміка стабільная і моцная, і ў той жа час звярнуў увагу на першачарговыя задачы ў гэтай сферы. Тэхналагічны і энергетычны суверэнітэт, кааперацыя і развіццё IT-індустрыі, устойлівая вытворчасць прадуктаў харчавання, паспяховы знешні гандаль, беражлівасць і якасць. Турызм як кропка росту эканомікі і галоўны прыярытэт – моцныя рэгіёны. Беларусь наш дом. Только мы определяем свой экономический уклад. Он давно социально ориентированный, и те же американцы, большие рыночные капиталисты, ни разу за все переговоры не требовали от меня сломать эту модель или уйти от нее. Они же не слепые, видят, какая у нас страна, дороги чистые, города, нормальные автомобили. Мы действительно реализовываем свой белорусский путь вместе. Все задачи ставим, исходя из собственных интересов и опыта, но понимая, что гарантировать их соблюдение может только суверенное государство. Вы, уважаемые друзья, наделены высоким статусом. А это доверие народа, который вы представляете. Как делегаты вы уполномочены принимать самые важные решения от экономики и формирования высших судов до вопросов мира и безопасности. Уже на этом заседании вам предстоит принять кадровое решение, предусматривающее серьезное обновление Конституционного Верховного Суда. Это не только омоложение судейского корпуса. ВНС должно обеспечивать незыблемость. Вы должны обеспечивать незыблемость конституционного строя, преемственность поколений и гражданское согласие. Если хотите, вы школа, вы будущее. У сваім пасланні да беларускага народа і нацыянальнага сходу прэзідэнт Беларусі звярнуў увагу на іншыя не менш важныя прыярытэты ў развіцці краіны. Навядзенне парадку, дэмаграфія, актыўнае даўгалецце, якасць адукацыі. Пасылы беларускага лідара прагучалі ў прамым эфіры ўсіх нацыянальных тэлеканалаў, на розных пляцоўках у інтэрнэце і сабралі сотні захопленых каментарыяў. Пасланне прэзідэнта беларускаму народу і парламенту – цэнтральная падзея першага дня ўсебеларускага народнага сходу. За важнейшай палітычнай падзеяй уважліва сочаць не толькі прысутныя ў зале сталічнага палаца рэспублікі, пасылы кіраўніка дзяржавы слухаюць у працоўных калектывах і арганізацыях па ўсёй краіне. Абмяркоўваюць тое, што мае дачыненне да кожнага беларуса. Уражаннямі і меркаваннямі падзяліліся супрацоўнікі буйнога прадпрыемства Віцебскай вобласці. Яго кіраўнік Аляксандр Бранцевич, член президиума Усебелорусского народного сходу. Президент говорит о том, что есть и виды производств, и виды продукции, и отрасли, которые требуют приложения наших усилий. И если каждый, наверное, на своем рабочем месте, правда, вложит свои силы, направит свою энергию, и сообща можно будет прийти к тому, что и в этих отраслях, в этих направлениях тоже будет заметный результат. Если мы будем импортонезависимыми, будем развивать собственное производство, то, учитывая внешнеполитическую такую сложную обстановку, когда давление ощущается на нашей границе, это и позволит нашему народу и нашей стране сохранить независимость и успешно развиваться. В послании президента я в посыле увидел те слова, которые меня больше всего волнуют. Это развитие нашего предприятия, развитие технологий, которое сейчас в принципе происходит. Но впереди большая работа, пятилетка только начинается. Я думаю,
газификация страны, внедрение новых технологий, улучшение обслуживания населения нашей области – это будущее, то, что нам предстоит еще сделать. Сегодня я четко понимаю, что на молодежь возложены очень большие задачи, в нас верят, и от нас лишь, конечно же, зависит делать все возможное, чтобы не подвести, чтобы оправдать все надежды главы государства и жить и работать так, чтобы страна успешно развивалась, чтобы четко продолжала идти по выбранному курсу и, конечно же, процветала. Да ўсебеларускага народнага сходу прыкаваная ўвага не толькі саміх дэлегатаў і ўсіх беларусаў, але і жыхароў замежжа, блізкага і далёкага. Ад звычайных людзей да палітыкаў. Пасланне прэзідэнта чакалі. Усе разумеюць вастрыню моманту і важнасць менавіта ў гэты час пачуць фундаментальнае выступленне моцнага лідара. 2 дні на вызначэнне стратэгічнага курсу дзяржавы. Прамую трансляцыю ўсебеларускага народнага сходу паглядзела ўся краіна. У тым ліку студэнты, выкладчыкі і кіраўніцтва Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта. У пасланні да беларускага народа і нацыянальнага сходу Александр Лукашенко закрануў важныя пытанні развіцця дзяржавы і расставіў акцэнты па вырашэнні актуальных праблем. Галоўнае пытанне народнага веча, якімі мы жадаем бачыць сябе і сваю краіну ў бліжэйшым будучым. Адказ на яго паспрабаваў даць і калектыў універсітэта. Прадстаўнікі ВДМУ трансляцыю глядзяць з асаблівай увагай. У пасяджэнні прымаюць удзел рэктар Алексей Чуканаў і студэнтка Лізавета Іванова, самы малады дэлегат народнага сходу. Моладзь разумее важнасць тэм, узнятых падчас пасяджэння. Все жители нашей страны, в том числе и мы, студенческая молодежь Витебского государственного медицинского университета, с нетерпением ждем принять решения на собрании, ведь они станут ориентиром не только для Беларуси, но и также молодежи в целом. Нас, как студентов-медиков, также интересуют вопросы, связанные с развитием системы здравоохранения, модернизацией и цифровизацией отечественной медицины. С уверенностью могу сказать, что мы активно готовы принимать участие в принятых решениях и вносить свой вклад в развитие и процветание нашей любимой Беларуси. Как отметил президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко, что данная пятилетка не была легкой для страны, но мы ворвались на мировую арену, преодолели все санкции, финансовые трудности, перебороли ковид, наша продукция узнаваема как на мировых рынках, узнаваема техника, мы врываемся на новые рынки. Также была отмечена и проблема со стороны государства в сельскохозяйственной сфере, но мы работаем и стараемся улучшить, о чем свидетельствуют и цифры. Студенты реагируют живо, эмоционально, и видно, что это затрагивает их сторону души, это касается их внутреннего мира. Что касается отрасли медицины, действительно, президент и Всебелорусское народное собрание акцентируют на этом внимание, чтобы специалист в этой сфере был компетентен, был на высоком уровне, получал достойную зарплату и был обеспечен жильем уже начиная с самого первого своего рабочего места. Пасяджэнне 7-га ўсебеларускага народнага сходу працягнецца ў пятніцу 19 снежня. Галоўным вынікам двухдзённай працы дэлегатаў стане зацвярджэнне праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця краіны да 2030 года. Тэмы і пасылы форуму будуць абмяркоўваць яшчэ працяглы час, але галоўнае перайсці ад слоў да справы, якімі будуць для нашай краіны бліжэйшыя 5 гадоў, залежыць ад кожнага беларуса. Працягваем выпуск. Дом рамесніка ў паставах прададзены з аўкцыёну. Будынак 18 стагоддзя, помнік архітэктуры ў стылі барока, узведзены па праекце італьянскага спецыяліста. На гэты раз на таргі яго выставілі з паніжэннем цаны на 80%. Гісторыка-культурная каштоўнасць зацікавіла адразу 3 пакупнікоў. У выніку яе набыло пастаўскае вытворчае прадпрыемства, якое займаецца комплекснай апрацоўкай металаў. Сума здзелкі звыш 51 тысячы рублёў. Этот объект в Поставах стал вторым объектом со статусом историко-культурной ценности из проданных комитетов в этом году. Ранее нового собственника нашел бывший монастырь бернардинцев в Дубровно. В настоящее время комитетам предлагаются к продаже еще 6 объектов со статусом историко-культурной ценности. Это здание монастыря кармелитов в Глубоком, здание спиртзавода в агрогородке Пламя и почтовая станция в деревне Погребенка Сенинского района, кузня в агрогородке Дворнизголова Бешенковического района, усадебные дома в деревне Голошова Толочинского района и деревне Новая Жизнь Ушачского района.
Аукцыёны па дадзеных аб'ектах прызначаны камітэтам на студзень 2026 года. Усе помнікі архітэктуры прапануюць да продажу за одну базовую велічыню. Абавязковая умова аднаўлення гістарычных будынкаў. Дух сапраўднага супрэматызму. Профессор, доктор мастацтвазнаўства Татьяна Катович прэзентавала кнігу «Чорны квадрат 110». Выданне прысвечана знакамітай аднайменнай рабоце вядомага мастака Казіміра Малевіча. Аўтар прадставіла свае даследаванні пра карціну як нулявую форму і ключавы элемент супрэматызму. Прэзентацыю выдання ў абласной бібліятэцы імя Леніна арганізавалі ў рамках культурна-асветніцкага праекта «Краязнаўчыя сустрэчы». Это произведение «Окно». Это произведение «Дверь». Дверь закрывает одно пространство, и дверь открывает другое пространство в это же самое время. «Черный квадрат» закрывает все классическое искусство. Вот первая глава этой книги так и называется «Казимир Малевич и конец классического искусства». И Малевич открывает черным квадратом дверь в 20 век. С черного квадрата начинается принципиально другой вид искусства. В первую очередь это дизайн. Это декоративно-прикладное искусство. Это мотивация к изучению искусства на математическом уровне. Віцебск стаў адным з гарадоў, дзе зарадзіўся мадэрнізм і авангардныя накірункі. Чорны квадрат Казіміра Малевіча сёння прадстаўлены на муралах нашага горада. Многія сучасныя мастакі бяруць карціну за аснову і натхняюцца ёй для стварэння сваіх работ. На радыё Віцебск стартуе мандарынаманія. Традыцыйная пераднавагодняя акцыя пачнецца ў панядзелак, 22 снежня. На гэты раз сярод радыёслухачоў разыграюць небывалую колькасць прызоў і сотні кілаграмаў аранжавых цытрусавых. Пераможцы суперфіналу стануць вядомыя 31 снежня. У якасці падарунка яны атрымаюць бытавую тэхніку. Паўдзельнічаць у святочным марафоне на хвалі 91,2 FM можа любы жадаючы. Дастаткова падпісацца на групы радыё Віцебск у социальных сетках и уважливо сочить за эфиром. Естественно, что Нового года ждут все, и маленькие, и взрослые, и каждый хочет подарков. Ну и мы тоже, радищики, со своей стороны, хотим побыть немножечко волшебниками. И нам это удается. Раз в год исполняется и наша мечта. Мандариномания существует уже много-много лет. И это как за весной приходит лето, то же самое всегда мандариномания ежегодно, как раз накануне Нового года. Такой азарт просыпается у людей просто невероятный. Играют на работе всеми кабинетами, играют дома все родственники, все подключаются, поэтому играет вся Беларусь, можно сказать даже так. И это действительно классно, здорово, потому что мы, особенно в такую хмурую нашу декабрьскую погоду сейчас, нам всем хочется праздника. И этот праздник создает радио Витебск. Мандарынаманія на 91,2 FM гарантуе станоўчыя эмоцыі і святочны настрой. Радыё Віцебск настроілася на навагоднюю хвалю і гатовая уручаць падарункі. Навагодняя казка ў кожным сувеніры. Больш за 1000 дэкаратыўных вырабаў прадставілі майстры прыдзвіння на выставе «Калядны карагод». Арыгінальнае панно і карціны, ёлачныя цацкі, саматканыя сурвэткі і сняжынкі, абярэгі з саломкі і тканіны, гліняныя фігуркі, жаночыя ўпрыгожванні. Народныя умельцы вышылі, звязалі і стварылі сваімі рукамі сотні арыгінальных падарункаў, у тым ліку з выявай коня, сімвалу 2026 года. «Калядны карагод» – гэта унікальная магчымасць не толькі пазнаёміцца з тэхнікай і традыцыямі народных рамёстваў Віцебшчыны, а і набыць навагоднія сувеніры. Это ручная лепка, это керамика, белая глина. Техника необычная, я мало у кого ее видела, научила ее мой мастер меня, за что я ей очень благодарна. Лепится в зеркальном отображении, то есть для начала наносятся вот эти завитушки, а после накладывается сверху пласт глины. И получаются вот такие узорчики. На данной выставке представлены работы мастеров и преемников мастеров нашей области, домов ремесел и центров ремесел. Изделия разнообразных материалов и техниках, начиная от соломки, керамика, ткань, гобелены, бисероплетение. Много сувениров, много изделий для декора интерьеров. Каждый посетитель найдет для себя какую-то изюминку. Выстава «Калядны карагод» будзе працаваць у абласным метадычным цэнтры народнай творчасці да 15 студзеня. Для наведвальнікаў арганізуюць майстар-класы.
Напрыканцы выпуску колькі слоў аб спорце. Першынство в области па лёгкай атлетыцы сабрала каля 400 атлетаў з гарадоў і райцэнтраў паўночнага рэгіёна. У барацьбу за медалі ўключыліся 13-14гадовыя юнакі і дзяўчаты. Гэта бліжэйшы рэзерв дарослых каманд. Лёгкаатлеты вызначаюць мацнейшых у 17 відах спартыўнай праграмы. Ва ўсіх удзельнікаў ёсць дадатковая матывацыя. Перамога на абласных стартах дасць магчымасць выступіць на першынстве Рэспублікі Беларусь. Этот возраст интересен тем, что есть среди этих ребят и спортсмены и первого разряда, и кандидаты в мастера спорта. Это ближайший резерв, ближайший перспективный резерв не только Витебской области, но и для Республики Беларусь. Это будут мои первые соревнования в этом сезоне, потому что я болела и пропустила много стартов, но готова сейчас показать хороший результат. В тренировочном процессе я обращала внимание на выносливость, скорость и подкачку. Сезон нормально, отлично складывается. В Бресте выступали, прыгал в высоту, занял 3-е место. В высоту, когда прыгаю, например, не могу прогнуться. То же самое в длине и в барьерах. Вот я больше уделял времени на растяжку, на укрепление мышц. Першынство Рэспублікі Беларусь па лёгкай атлетыцы ў памяшканні сярод юнакоў і дзяўчат 2011-12 гадоў нараджэння пройдзе ў Гомелі 17-18 студзеня. Спартсмены зборнай каманды Віцебскай вобласці будуць прэтэндаваць на медалі ў большасці відаў спаборніцкай праграмы. Важные и самые цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал. Далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. На гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага. Убачымся ў эфіры. По информации Витебска-Облгидромета, у ближайшие сутки по области будет воблачно, без істотных ападкаў, месцамі туман, слабый гололед, ветер паўднёва-заходні 2,7 метров за секунду. Температура паветра ночью -3 + 1, днем -1 + 3. У Витебску будзе воблачна, без істотных ападкаў, слабы туман, гололед, ветер паўднёва-заходні 2,7 метров за секунду. Температура паветра ночью 0 - 2, днем 0 + 2.